Киргиз. И 20-летний россиянин, молодой парень. 9-1. А этот киргиз белорусовый берег. Колосова наша Беларусь. В полуфинале. Колосов вел 3-1, 4-2 в атаке. Муж выиграл 9-6. Киргиз. Левой рукой. Очень. Но в финале не на того попал. А это Просьба всем встать, звучит гимн Республики Беларусь. Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Бяроза, Брэская вобласць, вітаю вас у матчы 1/32 фінала Кубка Беларусі, дзе мясцовы крэчат сыдзецца з футбольным клубам Астравец. І сёння паглядзім мы за наступнай дуэлю нашай стадыі. 1/32 адбываюцца у нас ужо першыя матчы сённяшняга гульнявога дня. Нагадаем, што вертыкаль гуляе са Смаргонні ў Калінкавічах, Лязгас з Салігорскам у Гомлі, Газавік з Валной у Віцебску. Пачынаюць разам з намі пары Шчучин-Ліда, Полацк, Юні Ікс-Лапс, Бабоўня, Бумпрам. За нами ФСК Мосты, Ніва, БДУ Асіповічы і Ураджайная Маладзечна. Вось такая гісторыя сённяшняга гульнявога дня. Што тычыцца астатніх матчаў Кубка, то пра іх мы паразмаўляем крышачку пазней. Ну а пакуль будзем сачыць за пачаткам сустрэчы, бачым мы, што адбываецца традыцыйнае лёсаванне паміж камандамі. І вітання з арбітрамі. Падклікаў зараз Вячеслав Наронскі, галоўны рэферы абодвух галкіпераў да сябе, і штосьці тлумачыць менавіта Максіму Хутко і Владиславу Дразду. Ну і вось вітаецца паміж сабой судзейская брыгада. Ну а мы рыхтуемся да пачатку сустрэчы. Пачнецца яна з традыцыйных вітанняў суддзяў і галоўных трэнераў. Ну а мы паназіраем за нашай сустрэчай. Рыхтуюцца каманды, настройваюцца на гульню, і будзем мы хуценька звяртацца да гэтай самай гульні. Паглядзім за нашим супрацьстаяннем і зазначым мы факт, што каманды з серыі без перамог абедзве падыходзяць да гэтай сустрэчы. Астравец апошні раз перамагаў у трэцім туры Макслайн першай лігі
Перамаглі тады Бумпрам у Гомлі. Ну а што тычыцца Крэчта, то два апошніх матчы каманда прайграла з агульным лікам 0-7 саступілі бярозаўцы. І будзем глядзець за тым, хто сёння здолее выправіцца. Пакуль што клубы першай лігі ідуць беспамылкова. Нагадаем, што адбыліся 20 мая першыя матчы гэтай самай стадыі 1/32 фінала. І там наступныя лічбы. Друдь прайграла 0-7 Оршы, Івацевіча, яшчэ адзін прадстаўнік Брэсцкай вобласці, у такім даволі роўным матчы саступіў Слуцку 1-3. І у мінскім дэрбі СКА 1938 быў мацнейшы за футбольны клуб Мінскае мора. 3-0 быў зафіксаваны лік у тым матчы. Ну а мы хуценька звернемся да стартавых складаў каманд. У бярозаўцаў усе асноўныя гульцы на месцы, у астраўца добрая такая ратацыя, калі параўноўваць з гульней супраць Маладзечна ў чэмпіянаце. Але пачнем з судзейскай брыгады. Вячеслав Наронскі, галоўны рэферы, ён прадстаўляе горад Мінск, яго асістэнты Яўгена Хрыменя таксама Мінск, Алеся Гутнік Брэст, чацвёрты арбітр Сергей Дубоўскі, горад Бяроза, і інспектар Олег Коўп, горад Брэст. Звяртаемся да стартавых складаў, пачнем з гаспадароў поля, футбольны клуб Крэчат Бяроза і іх наступны выбар на гэтую гульню. У воротах нумар 35 Максим Хутко. У поле яму дапамагаюць трэці Кірыл Чвыр, сёмы Ягор Сушков, 8 Ілья Лук'яненка, 9 Ігор Татарчук, 10 Барыс Каневека, 13 нумар Роман Демидович, нумар 14 Ярослав Васічаў, нумар 16 Ярослав Новікаў, нумар 18 Максим Палешка, нумар 19 Павел Прыко. Галоўны трэнер футбольнага клуба Крэчат Андрэй Жуковіч. І мы звяртаемся да склада футбольнага клуба Астравец, прадстаўніка першай лігі. І сёння іх вароты абараняе на 82 нумар Владзіслаў Дрозд. У поле яму дапамагаюць 4 Даніл Пруднік, 13 Ягор Кудзінаў, 17 Радзіон Мядзведзеў, 18 Роман Давыскіба, 20 Герман Джарнасек, ён з капітанскай павязкай сёння, 22 Матвей Каліноўскі, 23 Ягор Ісаченка, 25 Артём Ганжыроў, 81 Глеб Скрыпнік, нумар 97 Даніл Цык. Дарэчы, для Глеба Скрыпніка і для Ягора Ісаченкі гэта першая афіцыйная гульня за сваю каманду ў гэтым сезоне. Скрыпнік пакуль што прайграе канкурэнцыю сваім апанентам. Ну, а Ягор Ісаченка доўгі час аднаўляўся ад пашкоджання. Праходзіў праз дубль, набіраў кандыцыі. Ну і вось вярнуўся у нас атака астраўца. Матвей Каліноўскі каціць у штрафную. Але ж не даходзіць мяч да Даніла Цыка. Валодае мячом Крэчат. Ну і, дарэчы, мы зазначым з вами, што удар па варотах Крэчата ідзе. І ў нашым матчы Алеся Гутнік фіксуе першы вуглавы. Зазначым, што ў складзе Крэчата ёсць чалавек, які добра ведае, як з астраўцом не проста гуляць, але і перамагаць. Гэта у нас Роман Демидович. Ён калісьці ў 2021 годзе, гуляючы за Маларыту, сустракаўся з зялёна-белымі, але ж тады Маларыта па суме двух сустрэч саступіла ў чвэрцьфінале плэй-оф другой лігі. І Астравец менавіта вось у 2021 годзе па выніках таго сезона ўзняўся ў першую лігу. Што тычыцца Крэчата, то каманда менавіта пад гэтай назвай ніколі вышэй за другую лігу не ўздымалася. Удар па варотах ад Даніла Цыка, Максим Хутко мяч упэўнена ў рукі забірае. Але ж трэба зазначыць, што бярозаўскі футбол ведаў, што такое прафесійныя дывізіёны, што такое менавіта першая ліга, бо калісьці знаходзіўся клуб пад кантролем кампаніі Трайпал Юрыя Чыжа і быў такім вось фарм-клубам мінскага Дынама. Гуляючы ў першай лізе, многія з футбалістаў бела-блакітных прайшлі менавіта праз гэты бярозаўскі стадыён. Што у нас яшчэ трэба сказаць па матчы? Каманды менавіта з гэтай назвай, з гэтай старонкай гісторыі з сабой паміж сабой сустракаюцца ўпершыню. І будзем глядзець, чым скончыцца гэтая сустрэча. Астравец, дарэчы, за сваю гісторыю практычна заўсёды праходзіў стадыю 1/32 фінала. Праблемы ўзніклі у
розыгрышу 2024-25 тады зялёна-белыя саступілі Дэмедыя і, дарэчы, выбіў астраўчан з кубка іх потым гулец Ясін Бара, які у гэтыя часы гуляе за маладзежны. Вось мінулым тыднем ён якраз у Астравец прыязджаў за сваёй камандай. Вось такая у нас гісторыя перакрыжаванняў. Ну і скажам мы з вамі, што адкрыты лік у 3 сустрэчах. Гэта спаборніцтва вертыкалі і смаргоні. Там 1-0 на карысць прадстаўніка першай лігі. Пачынаецца там другі тайм. У Віцебску Вална вядзе 1-0. У Гомлі Салігорск таксама 1-0 наперадзе. Пруднік мячом валодае, дае перадачу на Ягора Кудзінава. Кудзінаў таксама даўна не гуляў у асноўным складзе. Выходзіць ён часцяком на апошнія 20-30 хвілін дапамагаць камандзе. Ну і вось яшчэ з вяртанняў у склад Астраўца можам мы зазначыць Германа Жарнасека. Ён выходзіў у першым туры, атрымаў пашкоджанне, аднаўляўся таксама. Гуляў за дубль пэўны час, набіраў кандыцыі. І вось зараз Герман Жарнасек зноў жа вяртаецца ў асноўны склад сваёй каманды. Тым часам выбіваюць мяч куды падалей футбалісты Крэчта. І сустракаецца з ім Роман Давыскіба. Хутчэй за ўсё, самы такі вось вопытны, нягледзячы на ўзрост, футбаліст у складах абедзвюх каманд. Ёсць, канешне, у складзе Крэчта Барыс Каневега, але ж усё ж такі кар'ера Каневегі хутчэй звязаная з клубамі Брэсцкай вобласці. Ну а Роман Давыскіба ў мінскім Дынама пагуляў, і ў Салігорскім Шахцёры, і ў Гомлі, і ў тым жа маладзежні. Многа матчаў у вышэйшым дывізіёне ў яго. Ну і таксама зборная да 21 года. Ну і вось Даніл Пруднік з мячом, выхаванец мазырскага футбола. Кудзінаў не вельмі дакладна скідае, але аж Скрыпнік мяч падбірае, аддае перадачу на Давыскібу. Шукае Роман варыянты. Знаходзіць Даніла Прудніка. Пруднік на Давыскібу. Пакуль што Астравец да суперніка прыглядаецца, зноў жа Пруднік. Ну і такое пачуццё, што камандзе Івана Міхаля трэба адаптавацца да натуральнага поля. Усё ж такі гуляе Астравец свае хатнія матчы на штучным пакрыцці. Ну і вось патрэбны час адаптавацца да таго, як ходзіць мяч, да таго, якія адскокі. Ну і вось Ягор Кудзінаў у прарыве ў штрафную. Кудзінаў прастрэл, блакуецца гэтая спроба. Добры падыход расійскага нападаючага. Ужо на 8-й хвіліне выбіваецца мяч па-за межы поля, і гэта аут на карысць Астраўца. Пакуль што вельмі актыўныя госці. Гаспадары больш знаходзяцца па-за межамі мяча. Ну вось Даніл Пруднік спрабуе свайго цёзку Цыка знайсці такой перадачы ў разрэз, але ж не атрымліваецца. Гучыць свісток Вячаслава Наронскага. Парушэнне правілаў фіксуе арбітр у бок Крэчта. І будзе бярозаўская каманда мяч уводзіць у гульню. У асноўным або мясцовыя выхаванцы, або футбалісты, выхаванцы іншых клубаў акадэмій з Брэсцкай вобласці складаюць аснову Крэчата. Ну і каманда, насамрэч, апошнія гады з'яўляецца адным з фаварытаў брэсцкага дывізіёна другой лігі і адным з тых, хто не дае спакойна спаць Стэнлесу з Пінска. Спроба Крэчта сваю атаку разгарнуць далёкай перадачай у бок штрафной, але ж не праходзіць яна. Ну і у нас другі гол забіты ў матчы вертыкалі і смаргоні. Зноў жа і будзем глядзець мы за працягам гульні. Аут на карысць Крэчта. Ну і пакуль даволі спакойна у нас гульня, амаль без момантаў з абедзвюх старон.
Ну і гэта зразумела. Першы тайм насамрэч цяжка ўсім гуляць прадстаўнікам першай лігі у сваіх супернікаў па міноры. Памятаем мы гэта, напрыклад, і з гульні Друці і Оршы. Тады першы тайм скончыўся з лікам 2-0 на карысць аршанцаў. Ну а потым залятала амаль усё, што ляцела ў вароты. І зусім саромныя 7-0 зафіксавалі на табло напрыканцы матча. У нас першы вуглавы на карысць астраўца. Даніл Цык на падачы. Нізам мяч адпраўляе, але ж гэта лёгкая здабыча для футбалістаў. Крэчата выйграе барацьбу за мяч вопытнейшы Барыс Каневега. Ну і Глеб Скрыпнік, апошні абаронца, выбівае мяч па-за межы поля. І зноў жа Каневега спрабуе прайсці, не праходзіць таго ж Скрыпніка. І Кудзінаў з мячом сустракаецца. Давыскіба. Цык. Ніжэй на Прудніка. І Астравец праз вось гэтыя трохкутнікі выходзіць з абароны. Ну і бачым мы, як проста тармазіць мяч у гэтым газоне. Не палівалі яго перад матчам. Ну і не было дажджоў апошнія дні ў Бярозе. Цык прабівае па варотах, блакуецца гэтая спроба. Аут на карысць астраўца. Глядзім далей. За перахопам ад бярозаўскіх футбалістаў парушэнне правілаў з боку астраўца фіксуе Вячаслаў Наронскі. Яшчэ 3 сустрэчы нас чакаюць заўтра, 28 мая. У Магілёве мясцовы тэхнолаг ГУД будзе прымаць футбольны клуб «Слонім». Таксама сустракацца будуць паміж сабой дзве пары, складзеныя з прадстаўнікоў другой лігі. Гэта Крумкачы Стэнлес і Вікторыя Мар'іна Горка Надзея Баранавіцкі раён. Кудзінаў. Перадачу на партнёра, зноў жа Кудзінаў. На Цыка. Далей перадача, зноў жа Кудзінаў. Кудзінаў урываецца, прабівае, але ж круціць мяч міма дзявяткі. Ну і адкрываецца лік у нас у супрацьстаянні ў Полацку. Юнікс Лабс забівае. Расійскі нападаючы. Мядзведзеў. З мячом аддае на Цыка. Цык у штрафной. Цык спрабуе на Мядзведзева згуляць, не праходзіць. І не атрымліваецца зараз атакі ў Крэчата. Спрабаваў, а зараз яе разгарнуць Ілля Лук'янченка. Пруднік на Ганжырова, той далей на Давыскібу. Давыскіба насамрэч унізе як вольны маляр дзейнічае. Цык аддае перадачу на Прудніка. Пруднік занадта штосьці прыдумаў складанае для Ягора Ісачанкі. Не паспеў вярнуцца выхаванец мінскага Дынама да гэтага мяча. Рыхтуюцца бярозаўцы. У сваю атаку перайсці. Але ж страчваюць мяч, і Астравец будзе выходзіць у гульню заўтра. Жарнасек пацягнуў мяч, пакаціў на Даніла Прудніка. Пруднік моцна далей на Кудзінава. Кудзінаў скінуў на Скрыпніка. Скрыпнік у цэнтр. Там Ганжуроў. Мядзведзеў.
Даволі нізка з м'ячом сустрэўся, зноў жа Скрипнік. Падача на далёкую, але ж там габарытныя бярозаўскія хлопцы выйграюць гэтую барацьбу. Пакуль што ў нас усё даволі спакойна. Сочым далей. Зноў жа аут быў на карысць астраўца. І зноў жа працягваем мы сачыць за гульнёй. Пакуль што трэба камандзе Івана Мігаля адаптавацца да гэтага сухога натуральнага поля. Кудзінаў. Не вельмі дакладная перадача. І выбіваецца мяч у бок Уладзіслава Дразда. Ну а галкіпер уздымаецца амаль да цэнтру поля. Ну і вось у нас на трыбунах незвычайны госць. Коцік да нас прыходзіць. Цікава, каго ён у сённяшнім матчы будзе падтрымліваць, сваю каманду ці гасцей. Схаваўся ён ад Соніка. Дзесьці там знойдзе сябе ляжаначку і будзе назіраць за футболам. У нас тым часам яшчэ адзін вуглавы на карысць астраўца. Падача зноў жа на бліжэйшую. Падбор за Каліноўскім. Матвей праходзіць па мяжы штрафной, спрабуе падаць, блакуецца. Падбор зноў жа за астраўцом. Цык. Цык, не атрымліваецца. Дакладную перадачу у штрафную аддаць. Зноў жа блакуецца гэтая спроба. Цык. Скрипнік. Давыскіба. Зноў Скрипнік. Кудзінаў. Кудзінаў зноў на дрыблінгу. Прастрэльвае. Цык прабівае. Ратуе сваю каманду хтосьці з абаронцаў. Там ужо Максім Хутко не здолеў бы дацягнуцца да мяча. І хтосьці з абаронцаў проста стаў на яго мяжы. На мяжы варот. І не дазволіў мячу знайсці свой шлях у сетку. Першы, правда, небяспечны момант у нас узнікае на 17-й хвіліне. Ну і пакуль што астравец валодае мячом ледь не 90% часу. Шукае каманда Івана Мігаля падыходы. Цык. Жырнасек. Змяшчаецца ў цэнтр. І Кудзінаў. Кудзінаў прастрэльвае. Цык з мячом не сустракаецца. Скрипнік на падборы. Скидка на Давыскібу. Той далей на Прудніка. Далей перадача. Ёсць пас на Матвея Каліноўскага. Каліноўскі на дрыблінгу прыбірае. Падача, удар па варотах. Кудзінаў. Ледь там сам у стойку не стукнуўся, але ж мяч не здолеў адправіць у вароты. А ў нас, дарэчы, у Віцебску 2-0 на карысць Валны. Ну і пакуль такая не вельмі хуткая гульня. Гаспадары нават не выходзяць амаль з абароны. Госці, такое пачуццё, нікуды не спяшаюцца. Ну і вот зараз Скрипнік з мячом каціць на Дразда. І той далей на Прудніка. Пруднік сабе на ход. На Давыскібу. І зноў жа Даніл Пруднік. І Саченка не вельмі ўдала мяч апрацаваў. Выпусціў па-за межы поля. І будзем глядзець за аўтам на карысць Крэчта. У паветры мяч. Радзівон Мядведзеў барацьбу, здавалася б, выйграе, скідае на партнёра, але ж там перакрываецца гэтая скідка. Ну і Смаргонь забівае трэцю вароты вертыкалі. Сочым мы паралельна за ўсімі сустрэчамі. Пакуль што ў нас Бабоўня Бумпрам без галоў. Наша сустрэча з Чучун-Ліда.
з тых, што распачаліся. Максим Хутко забірае мяч у рукі. Галкіпер, які калісьці летні амаль 10 гадоў таму ўжо гуляў у першай лізе за брэсцкі рух. Ну і вось Глеб Скрыпнік аддае перадачу на Ягора Кудзінава. Кудзінаў цягне ў цэнтр. Ёсць змяшэнне, ёсць перадача. Радзівон Мядзведзеў з мячом не сустракаецца. Цык дапрацоўвае за партнёра. Скідка на Кудзінава, той далей на Давыскібу. Давыскіба мякка ў штрафную. Радзівон Мядзведзеў не даганяе гэты мяч. Кудзінаў зноў жа спрабуе знайсці перадачу. Не праходзіць гэты варыянт. Выбіваюць футбалісты Крэчта мяч па-за межы поля. І будзе Глеб Скрыпнік уводзіць мяч у гульню. Закід на мяжу штрафной, там Радзіон Мядзведзеў нават не зазначаў барацьбу. Давыскіба. На Цыка. Цык прастрэльвае. Прастрэльвае недакладна і нават установішча па-за гульнёй трапляе. Таму гучыць судзейскі свісток. Алеся Гутнік у нас працуе на мяжы поля. І яна менавіта фіксуе становішча па-за гульнёй. Дарэчы, другі матч за сезон у гэтай прадстаўніцы судзейскага корпуса з Астраўцом. У першым туры яна абслугоўвала сустрэчу астравец Астраўца Ясіповіча. Нас тым часам няўдалая спроба Крэчта выйсці ў сваю атаку. І аут на карысць Астраўца мы з вамі зараз пабачым. Скрыпнік адгуляўся з Давыскібам. Давыскіба далей наперад. Мядзведзеў. Няўдалая скідка самому сабе. І парушае правілы Роман Давыскіба. Стандарт для Крэчта. Барыс Каневек каля мяча. Самы вопытны, ці адзін з самых вопытных футбалістаў у складзе Крэчта, які, дарэчы, нават галоўным трэнерам паспеў папрацаваць пэўныя некалькі матчаў у першай лізе у Ніве. Барыс Каневека 10 матчаў 5 патрэніраваў. І яго кар'ера галоўнага трэнера на гэтым пакуль што скончылася. Парушэнне правілаў з боку футбалістаў Крэчта. Ну і пакуль што дапамагае гаспадарам тое, што яны гуляюць па ветры. Ну, нас тым часам перахапляе мяч бярозаўская каманда, але хутка астравец вяртае сабе кантроль. Цык. Перадача ў бок Кудзінава, далей скідка на Цыка. Давыскіба. Скрыпнік. Зноў жа Давыскіба. Ганджуроў. І на краі мяч. Там Ягор Ісаченко у нас дзейнічае. Спроба падаць, і гэта вуглавы. Чарговы вуглавы на карысць Астраўца. Здаецца, гасцям трэба проста забіць, каб гэтая гульня паскорылася, каб гэтая гульня змяніла свой шлях. Ну, а гаспадары пакуль што гуляюць у даволі камфортны для сябе футбол. Кароткі розыгрыш праз Мацвея Каліноўскага. Той далей скідкаю на партнёра. Зноў Каліноўскі. Падача! Спроба удара, але там Максим Хутко першы на мячы. Ён мяч у рукі забірае, закідвае ў бок Барыса Каневекі. І з надзей на тое, што вопытны нападаючы хаця б вось так заробіць на сабе парушэнне правілаў. Ну і вось у нас яшчэ адна атака
Астраўца. Скрипник змяшчаецца, прабівае па варотах, але робіць гэта вышэй. Вось і Глеб Скрипник сваю спробу зрабіў. Ну і нас зноў жа Максім Хутко будзе мяч уводзіць у гульню. Закид. Скрипник выйграе легкаатлетычную дуэль у свайго суперніка. Быў гэта зноў жа той жа Лук'янченка. Ну і астраўчане хутка распачалі ад сваіх варот. Ганжуроў гуляўся з Давыскібам. Давыскіба, Пруднік. Зноў Давыскіба. Ганжуроў. Зноў Давыскіба, Пруднік. Скрипник вельмі высока зараз уздымаецца. Давыскіба. Мядзведзеў аддае на Цыка. Даніл Цык прабівае гэта 1-0. Магло быць, але становішча па-за гульнёй фіксуе Алеся Гутнік. Вось такі у нас эпізод узнік. Разабралі астраўчане ўсю абарону супернікаў, забілі, але ж гэты гол быў скасаваны. Забівае Ліда з пенальці ў вароты Шчучына. Ну і у нас застаюцца два матчы без галоў. Гэта Бабоўня і Бумпрам і наша сустрэча тут у Бярозе. Хаця, насамрэч, один гол мы з вами ўжо пабачылі, але гол забіты нелегальна. Ну а мы тут, што адна каманда даволі блізкая да мяжы, што іншая, у прынцыпе, недалёкая. І все мы добра ведаем, што нелегалы у нас не вітаюцца. Цык. Моцны закід наперад, у бок і сачанкі, і там футбаліст Крэчта вымушаны выбіваць. Каб не патрапіць на яшчэ один вуглавы для сваёй каманды. Астраўчане разгулялі пасля аўта камбінацыю. І вось уваход у штрафную мог адбыцца. Парушэнне правілаў супраць Ягора і Сачанкі. І Вячеслав Наронскі зараз дэманструе, адкуль будзе павінен выконвацца гэты стандарт. Мы будем глядзець. Даніл Цык у нас добры майстар. Роман Давыскіба, у прынцыпе, можа прабіць. Там і Радзівон Мядзведзеў. І Матвей Каліноўскі той жа можа выканаць. І вось Даніл Цык застаецца у нас каля мяча. Можа гэты хлопец і паспрабаваць прамым ударам штосьці прыдумаць, можа і падаць. Але гэта яго выбор. Подача. Удар по воротах. Закатывается мяч. И Данил Цык асістуе свайму мазырскаму сябру Данілу Прудніку. Гэта 1-0. Гэта Даніл Пруднік. Дарэчы, чалавек, які калісьці гуляў у вышэйшай лізе у аснове мазырскай славі. Даніл Пруднік з перадачы Даніла Цыка. Спрацавала гэта мазырская звязка. Што адзін, што другі выхаванцы мазырскага футбола. Ураджэнцы горада Мазыр на Гомельшчыне, але абодва знаходзяцца ў арэндзе ў Астраўцы. І вось лік у нас адкрыты на 29-й хвіліне. Адразу уключаюцца ў прэсінг астраўчане. Зараз важна вось гэтую першую хвілінку пратрымацца. Парушэнне правілаў супраць Лук'янчыкава. Вельмі актыўны гэты 8-й нумар. Ну і насамрэч, магчыма, Івану Мігалю трэба гэтага маладога футбаліста ўзяць на аловачак. 2006 года нараджэння Ілля. І такі вось цікавы, даволі хуткі хлопец, 19 гадоў яму. Ён усю сваю кар'еру праводзіць у Бярозе, выхаванец мясцовай ДЮСШ нумар 1. Потым перайшоў ён ужо ў склад Крэчата. Ну вось
у свае 19 гадоў за межамі роднага горада ніколі не гуляў. Але такі вось сімпатычны футбаліст. Ёсць у яго хуткасць, што мы бачылі. Ну і вось паглядзім, ці ёсць штосьці яшчэ, але добрая перадача не праходзіць ад Лук'янчыкава. Ну і астраўцу трэба зараз супакоіцца. Іван Мігаль вельмі эмацыйна зараз са сваёй камандай размаўляе. Ну і астраўчане ледзь сабе самі праблем не прыдумалі. Пруднік гуляе на галкіпера. Дрозд на Жарнасека. Паляцеў Герман наперад, аддаў перадачу. І вось зараз Даніл Цык уступае ў барацьбу з супернікам. Гэтую барацьбу выйграе Даніл Цык у штрафной. Перадача ніжэй на Матвея Каліноўскага. Падача! Кудзінаў на супрацьлеглым фланзе з мячом сустракаецца. Кудзінаў. Прастрэл ніжэй на Лук'янчыкава. Атрымліваецца Давыскіба на падборы. Яшчэ адна перадача. Гэта вуглавы для Бярозаўска, для астраўца. Бярозаўцы зараз прыдумалі сабе праблемы. Паглядзім за стандартам. З аднаго астравец ужо забіў. Праз кароткі пас спрабуецца страўчане выйсці ў атаку, але ж становішча па-за гульнёй. І разганяецца атака Бярозаўская, але там Герман Жарнасек супакоіць парыў Крэчта і не дазволіць гаспадарскай камандзе дайсці да варот. Уладзіслава Дразда. Добры перахоп ад Даніла Цыка. Самы ён актыўны ў першым тайме. Цык сам пацягнуў, сам прабіў, сам не забіў. Усё проста, усё сам. Ніхто яму не патрэбны. Максім Хутко будзе мяч уводзіць у гульню. Ну і вось. Радзівон Мядзведзеў адпрацоўвае ў прэсінгу. Мяч для сваёй каманды, здавалася, перахапляе, але ж вяртаюць сабе бярозаўцы валоданне. І выходзіць мяч па-за межы поля. Дарэчы, што вам распавесці цікавага? У вельмі цікавым горадзе мы з вами знаходзімся. Бяроза, ці калісьці, калі глядзець па даваенных польскіх картах, Бяроза Картузская, раённы цэнтр Брэскай вобласці, вялікі такі чыгуначны вузел і адміністрацыйны цэнтр Бярозаўскага раёна. 27 тысяч, амаль 28 насельніцтва Бярозы. Но у нас тым часам атака, які удар па варотах. І зараз мясцовыя хлопцы проста перакрасціліся, што гэтую сетку на варотах не парвалі астраўчане такім вось моцным ударам. Стаіць горад на рацэ Ясельда і мае велізарную гісторыю, якую вядзе з 15-го стагоддзя, калі быў заснаваны як тарговы, такі вось гандлёвы горад. Быў калісьці буйным цэнтрам рэфармацыі на Беларусі, чым вядомы, і належаў нават славутаму нашаму беларускаму законатворцу Льву Сапеге, які калісьці напісаў вядомыя статуты Вялікага княства Літоўскага. Ну а пакуль у нас атака Крэчата, не самая частая з'ява ў матчы. Ну і зараз Глеб Скрыпнік захоўвае мяч у гульні, ніхто яго не прэсінгуе. І пераходзіць у сваю атаку астравец. Перахапляюць мяч футбалісты
команды гаспадароў. Але ж моцная перадача перакрывае там суперніка. Ягор Ісаченка, Ганжуроў кідае на таго ж Ісаченку, Жарнасек на Ганжурова, зноў Ісаченка. Цык. І вось выходзяць астраўчане з абароны. Выходзяць не без праблем. Цык каціць на Кудзінова. Але ж Скрыпнік падбірае. Зноў жа Скрыпнік да Выскіба. Каліноўскі на Кудзінова. Кудзінаў змяшчаецца, прабівае па дзявятцы, але там Максім Хутко ляціць у гэты ж вугал і забірае мяч у рукі. Вось такая атака атрымліваецца зараз у гасцей. Яны зарабляюць аут і працягваюць мячом валодаць. 36-я хвіліна. І Радзён Мядзведзеў. Не вельмі ён пакуль заўважны. Аддае на Скрыпніка. Больш астравец флангамі дзейнічае, бо гаспадары проста перакрываюць цэнтр. Проста змяшчаюцца туды ледь не ўсёй камандай. Да Выскіба. На партнёра. Зноў жа Раман. Няўдалая перадача. І зараз трэба вяртацца ў абарону астраўчанам. Вяртаецца Раман да Выскіба дапамагаць. І Барыс Кавеневега атаку сваёй каманды прытрымаў, дачакаўся партнёрам, ну і дачакаўся з гэтым жа і супернікаў. Закід у бок Лук'янчыкава, але там Ягор Кудзінаў першы на мячы, Данілу Цыку скінуў. І Цык мячом завалодаў. Скрыпнік на Мядзведзева. Мядзведзеў няўдалая перадача, але ж сабе на ход мяч атрымаў. Скрыпнік на падборы скідае на Каліноўскага. У штрафную Матвей мяч дастаўляе, але там Радзён Мядзведзеў барацьбу прайграе. Выходзіла у атаку каманда гаспадароў. Ну і зараз такое пачуццё, што госці проста спадзяюцца на дождж, каб гэтую паляну проста паліла вадой. Бо нават бачым мы, які пыл стаіць. Цык тым часам сам ідзе ў штрафную, але ж там адзін з абаронцаў перарывае яго прарыў. Кудзінаў барацьбу за мяч выйграе ў Лук'янчыкава. Цык на Мядзведзева. Мядзведзеў змяшчаецца. Шукае пазіцыю для ўдара Радзён Мядзведзеў. Да Выскіба. На Скрыпніка, той далей на Кудзінава. Кудзінаў на Цыка. Цык не прабівае. Не ў лепшай пазіцыі мяч прыняў. Ну і вось будзем назіраць мы за наступнымі падзеямі нашай сустрэчы. Максім Хутко забірае мяч у рукі, нікуды не спяшаецца. І зараз задзьмуў моцна вецер, не дазволіўшы нікому з гэтым мячом сустрэцца. Парывам проста выдула мяч па-за межы поля. Владзіслаў Дрозд рыхтуецца яго увесці ў гульню. Паглядзім, што у нас у матчы Бабоўні і Бумпрама. Усё яшчэ 0-0. І гэта адзіны матч, у якім у нас яшчэ не забітыя галы з тых, што ўжо распачаўся. Каліноўскі не праходзіць суперніка, але ж з мячом сустракаецца, пятачкай скідае. І вось бярозаўцы перарываюць гэтую атаку, але ж зноў жа вуглавы. Ну і пакуль насамрэч дамінуе каманда гасцей, як і падабае клубу першай лігі. Ну а мы нагадаем вам, што ўжо хутка у сваю справу уступіць не толькі клубы першай лігі ў Кубку Беларусі. Падача нізам, спраўляюцца гаспадары, падбор за астраўцом. У сваю справу хутка уступіць і зборная Беларусі, якая дзве таварыскія сустрэчы правядзе 5-9 чэрвеня са зборнымі Сірыі і Буркіна-Фасо. Адпаведна, абедзве сустрэчы адбудуцца ў Мінску на нацыянальным футбольным стадыёне. Вельмі экзатычныя, цікавыя супернікі з цікавым
подборам футбалістаў, асабіста афрыканцы, там ёсць і прадстаўнікі англійскай прэм'ер-лігі і нямецкай бундеслігі, таму будзе на што паглядзець. Квіткі ўжо ў продажы, таму набывайце, прыязджайце і падтрымлівайце і нашу нацыянальную каманду. Ну а чэмпіянаты, што першай, што другой лігі на перапынак не сыходзяць. І што цікава, калі клубам першай лігі прасцей з-за стабільнага трэніровачнага працэсу, з-за вялікага варыянту ратацыі, то клубам другой трэба гуляць летнія вось па такім ліга-чэмпіёнскім календары, 3 матчы за тыдзень. Ну і будзе цікава паглядзець, як удзельнікі кубку з гэтым справяцца. У нас тым часам Ягор Кудзінаў у штрафной аддае перадачу на Артёма Ганжурова. Ганжуроў змяшчаецца пад удар, прабівае. І удар ад варот. Мы з вами пабачым. Пакуль што глядзіцца насамрэч у нас футбол так добра, цікава. Не хапае толькі большай колькасці галоў, пакуль толькі 1. Ад Даніла Прудніка мы з вами пабачылі. Но для выхаванца мазырскага футбола, які многа забіваў апошнім сезонам за дублюючы склад мазырскай славі, гэты гол стаў дэбютным у зялёна-белай цішотцы. Ну і Даніл Пруднік з Данілам Цыкам прыдумалі небяспеку каля варот супернікаў. Нас пакуль што Герман Жарнасек цягне мяч у цэнтр, на Радзівона Мядзведзева аддае. Той, здавалася б, не самую лепшую перадачу аддаў, але аж сустрэўся з мячом. Артём Ганжуроў прытрымаў, захаваў для сваёй каманды. Ну і трэба зараз астраўчанам ад мяча пазбаўляцца. Ну, пазбавіліся так, што аут зарабілі на сваю карысць. І ідзе у нас, дарэчы, справа да перапынку. 42-га хвіліна. Астравец тым часам разгуляў свой стандарт. Мяч ужо ў штрафной. Кудзінаў! Можна было біць, хаця б не дазволілі супернікі. Давыскіба здалёк, ці не Давыскіба, хтосьці здалёк прабівае там. Хтосьці з футбалістаў, хто набягаў. Так, менавіта Роман Давыскіба, але ж тут вароты для амерыканскага футбола трэба было ставіць, а у нас тут цікавостачка. Забівае Шчучын у вароты Валны, 2-1 там на карысць прадстаўнікоў першай лігі. Але цікава, што вось так агрызнуўся Шчучын у мясцовым рэгіянальным дэрбі. Юнікс Лапс забіў другі ў вароты Полацка. Нас тым часам парушэнне правілаў супраць Глеба Скрыпніка. Барыс Каневега падышоў, адразу выбачыўся. Ну, Ягор Кудзінаў з мячом сустракаецца. Кудзінаў на Цыка. Цык далей моцна занадта на Кудзінава гуляе. І другі гол у нас, дарэчы, забіты ў Гомлі. Салігорск робіць лік 2-0 на пачатку другога тайму. Сапраўды, з такімі вось далёкімі вынасамі футбалісты Крэчта спадзяюцца, што вецер зменіцца ў нас на тайм нумар 2. Пакуль каманда Андрэя Жуковіча гуляе па ветры, можа вось так далёка выносіць. Ну, а ў другім тайме па ветры будзе гуляць ужо супернік. І будзе цікава паглядзець на вось гэтую змену. Вяртаецца першая група футбалістаў Астраўца з зоны размінкі. Выходзіць іншая. І становішча па-за гульнёй з боку Крэчта фіксуецца ў нас ад арбітраў. Кудзінаў цягне мяч па краі, аддае перадачу ў бок Цыка. І Давыскіба з мячом. Кудзінаў.
І вось удар па воротах, і гэта 2-0. Астравец напрыканцы першага тайма намаганнямі Артёма Ганжурова узмацняе свой перавес. 2-0 у нас. І зноў жа дэбютант у плане галоў. І Астравец узмацняе свой перавес. На 45-й минуте гол воротника Дмитрий забил игрок компания 25. Забуров Артем. 2-0 у нас. Напрыканцы першага тайма, 45-я хвіліна ідзе. Ну і, ў прынцыпе, няма падстаў для арбітраў штосьці дадаваць да гэтага першага тайма. Глядзіць на гадзіннік Вячаслаў Наронскі і дае свісток да сканчэння першай паловы. 2-0 на карысць астраўца. Даніл Пруднік, Артём Ганжуров, аўтары забітых галоў. Ну і 15 хвілін адпачнем мы, адпачнуць каманды, арбітры, заўзятары. Вернемся на стадыён ДЮСШ у Бярозе, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся на поле бярозаўскага стадыёна ДЮСШ, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2. Супрацьстаянне Крэчат Астравец 2-0 на карысць гасцей пасля першай паловы. Свае галы за Астравец забілі Даніл Пруднік, 28-я хвіліна, і на 45-й Артём Ганжуров адзначыўся сваім. Два дэбютанты ў плане галоў. Ну, у нас дзве замены у Астраўцы адбыліся. Пайшлі адпачываць. Адразу я магу пабачыць Радзён Мядзведзеў, замест яго Мікіта Якімовіч. Яшчэ адзін мазырскі выхаванец у нас з'явіўся на полі. І таксама з'явіўся на полі Кірыл Ганчарык. Ён памяняў на полі Рамана Давыскібу. У нас без замен такое пачуццё дзейнічаюць футбалісты Крэчта. Ну і зараз цікава будзе паглядзець за гаспадарамі поля, якія упавалі ў першым тайме на далёкія закіды, бо гулялі па ветры, а зараз будуць гуляць супраць яго. Але ж гэта ўсё моманты, гэта ўсё дэталі. У нас ужо вядомы адзін сённяшні прадстаўнік 1/16 фінала. Смаргонь перамагла буйна футбольны клуб Вертыкаль з Калінкавічаў. 7-0 скончылася тая сустрэча. Ну і вось чакаем мы, пакуль Вячаслав Наронскі размаўляе з чацвёртым арбітрам, і рыхтуецца у нас таксама адзін новы футбаліст у складзе Крэчта. Мікіта Даміна на полі з'явіцца. Памяняў ён Ярослава Новікова. Ну і цікава, што дыктар сказаў, што прозвішча ў гэтага хлопца не Даміна, а Даміно. Ну і будзем працаваць па тым, што нам даюць мясцовыя дыктары. Яны гэтых хлопцаў ведаюць лепш. З'явіўся у нас таксама Александр Федосенко замест Даніла Цыка. Астравец адразу сваёй атацы. Мікіта Якімовіч небяспеку стварае. І вось патройная замена у нас Астраўца. Цяпер цэнтр поля у каманды Івана Мігаля мае зусім іншы выгляд. Федосенко апорны. Над ім будуць дзейнічаць Ганжуров і Ганчарык. Што тычыцца складаў, хуценька па іх прабяжымся. Пачнем з гаспадароў. Максім Хутко, галкіпер футбольнага клуба Крэчат, ён жа і капітан. У полі яму дапамагаюць Кірыл Чвыр з нумарам 3, чацвёрты Мікіта Даміно, 7 Ягор Сушко, 8 Ілья Лук'яненка, 9 Ігор Татарчук, 10 Барыс Каневека, 13 Роман Демідовіч, 14 Ярослав Васічаў, 18 Максім Палешка і нумар 19 у Павла Прыко. Галоўны трэнер Андрей Жуковіч. Што тычыцца Астраўца, з улікам замен галкіпер Уладзіслаў Дрозд, нумар 82. Паглядзім за атакай каманды гаспадароў. Закід якраз на 14-га нумара Ярослава Васічава. Зноў жа ён з мячом сустрэўся. Збіваюць Васічава з ног, але ж у межах правілаў. Працягвае валодаць мячом Крэчат. Палявыя. Даніл Пруднік чацвёрты. Ну, в прынцыпе, пойдзем па пазіцыях. Цэнтр абароны. Даніл Пруднік чацвёрты, Герман Жарнасек 20. Па краях Ягор Ісаченко 23. Глеб Скрыпнік 81. Цэнтр поля апорны. 9 Александр Федосенко. Над ім 2 інсайда. Артём Ганжуров 25. Кірыл Ганчарык 10. Тройка ў атацы. 13 Ягор Кудзінаў. 22 Матвей Каліновскі. У цэнтры нападу 88 Мікіта Якімовіч. Дрозд выносіць мяч наперад. Ганчарык мякка скідае у бок Кудзінава. Кудзінаў не прачытаў гэты варыянт. Якімовіч. Кудзінаў паскараецца па фланзе. Якімовіч
прибирае суперніка, каціць на Федосенка. Федосенка надалей. Каліноўскі, перадача на Ганчарыка. Ганчарык. Зноў Каліноўскі. Але мацнейшая перадача, не праходзіць яна. Показывают нам замену Кречта, далей покажут 3 замены Астраўца, про іх мы с вами ўжо паразмаўлялі. Іван Мігаль, галоўны трэнер футбольнага клуба Астравец. Ну і наступнае, пра што трэба сказаць, гэта судзейская брыгада. Вячеслав Наронскі, Мінскі яе ўзначальвае. Яўген Ахрыменя, Алеся Гутнік, Мінск-Брэст, суддзі ў полі. 4-й Сергей Дубоўскі, Бяроза, вось ён зараз актыўна працуе на броўцы. І інспектар, прадстаўнік Брэста, Олег Коўп. Вось усе нашыя афіцыйныя асобы. Не самых афіцыйных асоб, але з тых, з кім звязаны гэта 90 хвілін, ваш каментатор Іван Міцкевіч сочыць за гэтай гульнёй Бярозе. І з усімі пазнаёміліся, з усімі зноў сустрэліся, і вось Крэчат у сваёй атацы, але там Глеб Скрыпнік актыўна дзейнічае. І Владзіслаў Дрозд спрабуе перадачай знайсці партнёра, але знаходзіць Барыса Каневегу, які знаходзіць перахоп ад суперніка. Разганяецца Астравец у сваёй атацы. Жарнасек. Адай перадачу на Ганчарыка. Ганчарык пяткай на Каліноўскага. Перавод на Кудзінава. Есть открытый Саченко, ён мяч атрымлівае, Саченко прострел, удар по воротах, и залятае мяч ад Кірыла Ганчарыка. Ці то там ад футболіста Крэчата, але ж апошні, хто з Астраўца кранаўся, гэта Кірыл Ганчарык. 3-0 у нас на карысць гасцей. На 49-й, 50-й хвіліне у нас забіваецца гэты гол. На 50-й минуте гол в ворота команды Пешек забил игрок под номером 10 Ганчарик Кирилл. Ягор Саченко першы асіст пасля вяртання. Пасля пашкоджання для Кірыла Ганчарыка. Гэта ўжо чарговы гол, насамрэч, ён забіваў Пінску, ён забіваў у Асіповічах, і цікава, што кожны раз, калі Кірыл забіваў у варот суперніка, Астралевец гуляў нічыю. Сёння гэтая тэндэнцыя можа змяніцца. Збіваюць з ног Мікіту Якімовіча. І стандарт для Астраўца. Небяспечны. Даніла Цыка на полі няма. Жоўтая картка у нас першая ў матчы. Здавалася б, але не жоўтая картка. Гэта быў узняты балончык з гэтым самым спрэем. Паставіў мяч на патрэбную кропку арбітр, узняў балончык, каб усе бачылі, адкуль трэба наносіць удар, дзе мяч знаходзіцца. І у нас яшчэ адзін стандарт. Памятаем мы, што са штрафнога Астравец ужо забіваў у першым тайме. Удар по воротах, але вышэй за браму прабівае Ягор Кудзінаў. Добры стрэл ад нападаючага. І вось так у нас 3-0 лік становіцца. Дарэчы, цікавыя назіранні з кубкавых матчаў, якія адбываюцца і сёння, і адбываліся раней. У нас толькі 2 каманды другой лігі здолелі забіць. Гэта Івацевічы у вароты Слуцка. Сенсацыйны гол на першай хвіліне. Гэта Шчучин у вароты Ліды. І толькі адна каманда з тых, хто гуляе не 5 хвілін, здолела не прапусціць. Гэта Бабоўня. Дарэчы, у нас у Шчучыне маленькая сенсацыя. Сыходзіць каманда гаспадароў з ліку 0-2. У нас становіцца там 2-2. Вось так вось. І каманды другой лігі могуць штосьці прыдумляць. І вось зараз бярозаўскі Крэчат маў эпізод, каб штосьці прыдумаць, але ж не скарысталіся гэтым прастрэлам футбалісты Крэчта. Ганчарык. У Астраўца, дарэчы, такі больш атакуючы цэнтр поля стаў.
Каліноўскі на Ганчарыка, той прапускае на Кудзінова, Кудзінаў прабівае, гэта 4-0, гэта Ягор Кудзінаў. Ягор Кудзінаў свой дэбютны гол забівае у афіцыйных матчах за Астравец. Чалавек, які апошнім сезонам 7 галоў плюс 4 перадачы афармляў заслонем. У Астраўцы пакуль што стартуе праз кубак. І у нас 4-0 на карысць Астраўца. І у нас 4-0. Ягор Кудзінаў робіць гэты лік. Вось такі ў нас лік. Ну і, дарэчы, Ягор Кудзінаў свой першы гол, як мы казалі, у зялёна-белай цішотцы. Ну і вось гэтая перадача, канешне. Гэты пропуск ад Кірыла Ганчарыка, гэта проста песня. Астравец хутка робіць сваю справу ў другім тайме. Двойчы забіваючы, зноў жа Кудзінаў адкрываецца пад перадачу ад Ісачанкі. Дарэчы, бачым мы, што Ягор з Глебам Скрыпнікам памяняліся краямі, і звязка двух Ягораў на правым краі атакі Астраўца вельмі і вельмі такая яскравая. Яны вельмі добра ўзаемадзейнічаюць. Ну і паглядзім за наступнымі хвілінамі, за наступнымі секундамі нашага матча. Ну і паглядзім, чый жа быў асіст у гэтай атацы. Ягор Кудзінаў забівае свой гол у гэтым кубкавым матчы. Ну а мы будем назіраць за працягам. Зноў жа Астравец у сваёй атацы. Адпраўляецца мяч у штрафную, там хтосьці з абаронцаў. На падбор Ісаченка, скідае на Федосенка, той далей на Кудзінова. І Ягор Кудзінаў у нас становіцца чацвёртым чалавекам, які ўносіць сваё імя ў прозвішча. Імя і прозвішча ў пратакол. Ну а голевая перадача у нас, здаецца, ад Матвея Каліноўскага. Яшчэ адзін стандарт. Ну і Ліда забівае трэці у Шчучыне. У нас Якімовіч пробівае хітра, і Пруднік на дабіванні мог афармляць дубль, не трапляе ў створ. І працягваем сачыць. Якімовіч. Зноў жа не ўтрымаўся на нагах Мікіта. Але ж, вось, ведаеце, з яго выхадам вельмі змянілася гульня наперадзе у Астраўца. Запрацаваў нападаючы, як патрэбна камандзе Івана Мікаля Ганжуроў. Ён сёння ўжо забіваў. Якімовіч. Няўдалая перадача ў бок Федосенка, але занадта смела. Зараз астраўчане згулялі. Ганжуроў, Кудзінаў. Ганжуроў захаваў для сваёй каманды мяч. Ісаченка спрабаваў на Кудзінова, але перакрылі супернікі. Выходзіць з абароны Крэчат, здавалася б. Можна выходзіць у атаку, але там Артём Ганжуроў дапрацаваў на Жарнасека, той на Кудзінова. Кудзінаў на Ганжурова.
Ганчарык на Каліноўскага. Удар па варотах ад Ганчарыка вышэй за браму. І будем глядзець мы за Максімом Хутко, які будзе ўводзіць мяч ад сваіх варот. Для Максіма насамрэч неблагі матч, нягледзячы на 4 прапушчаныя галы. Ён сваёй камандзе дапамог у першым тайме не прапусціць насамрэч больш хутка. У нас пакуль што ў штрафной. І астраўчане зноў жа ў сваёй атацы. Рыхтуецца замена ў складзе Крэчата. З'яўляецца на броўцы ў нас 11 нумар Артём Якімук. Будзем глядзець, замест каго ён з'явіцца на поле. Жарнасек дае перадачу на Федосенка. Дарэчы, з Александром Федосенка цікавая гісторыя звязаная. Гэта чалавек, які, дарэчы, даволі доўга не сустракаўся з беларускім футболам. Апошні яго заход у першую лігу быў за Ашмяны. Кудзінаў аддаў перадачу на Каліноўскага. Той зноў жа скінуў на Ягора. Каліноўскі прабівае са скідкі Кудзінава. Гэта вуглавы Максім Хутко зараз ратуе сваю каманду ад 5-го гола. Добрая камбінацыя. І добрае сканчэнне ад Мацвея Каліноўскага, але проста брава галкіпер. Александр Федосенко, выхаванец акадэміі Торпеда СКА, футбольнага клуба Мінск, Шахтёра Салігорскага, маскоўскага Лакаматыва, у 4 акадэміях ён пабыў. У вялікім футболе апошні раз адзначаўся ў складзе Ашмян БДУФК. Ягор Сушко сыходзіць з поля. Ну і падвойная замена ў складзе Астраўца. Патройная замена ў складзе Астраўца. Александр Катляроў, Артём Давідовіч і Ягор Міхей. Апорны паўабаронца, крайні нападаючы і крайні нападаючы, які, ў прынцыпе, можа згуляць крайняга абаронцу, можа згуляць дзесятку. Ну, ў прынцыпе, калі Александр Катлярову вароты паставіць, ён і там згуляе. Ён можа у футболе насамрэч усё. Але Ягор Ісаченко з мячом. І у Шучыне будзем глядзець за гэтай гульнёй вельмі пільна. Там 3-3, шаноўнае спадарства. Я проста зайздрошчу свайму калегу Алексею Кунашу, які працуе на гэтай гульні. Там дубль у прадстаўніка Дэмакратычнай Рэспублікі Конга Ісака Ілунга Бея. Дарэчы, хлопца вельмі таксама вельмі цікавага лёсу. Але мы скончым пра Александра Федосенка. Ён калісьці, нават будучы ў войску, служачы ў Мінску, паспеў згуляць тайм у матчы медыялігі за Брукбойс. Прост хлопец пайшоў у увальненне паглядзець гульню сваёй каманды. І на другі тайм павінен быў выйсці. Патройная замена. Ягор Кудзінаў ідзе адпачываць. Замест яго Артём Давідовіч. Мацвей Каліноўскі мяняецца з Александром Катляровым. І Артём Ганжуроў мяняе, саступае месца Ягору Міхею. Ягор Кудзінаў, Артём Ганжуроў і Мацвей Каліноўскі ідуць адпачываць. Патройная замена у нас адбылася. Ну і што тычыцца Александра Федосенка, ўсё я не распавяду. Я гэту гісторыю. Пагуляў ён у футбол, нават будучы ў войску. 2026 прыйшоў Астравец. А вы спытаеце, дзе ён блытаўся з 2022 па 26. Александр Федосенка гуляў у міні-футбол і нават стаў чэмпіёнам Расіі. Але ж пра яго я гэту гісторыю завёў неспроста. Бо
Як высветлілася ўзімку, прыехаў Александр Федосенко на прагляд у Астравец. Дарэчы, адным з першых. Ён і падпісаў кантракт адным з першых з камандай. І як высветлілася, што першы трэнер, у прынцыпе, у футболе Александра Федосенко, гэта Іван Мігаль. Вось так. Праз многа гадоў яны сустрэліся не ў Мінску, дзе распачыналася іх знаёмства, а ўжо на паўночным захадзе Беларусі. Вось такая гісторыя. Ну, я вам абяцаў яшчэ гісторыю пра Ісака Ілунгабея, футбаліста не нашай сустрэчы, а героя усёй другой лігі, які цягне Шчучын зараз. У 1/16 фінала Ісак Ілунгабея, футбаліст з Дэмакратычнай Рэспублікі Конга, калісьці прыехаў у Беларусь навучацца ва ўніверсітэце. Яму вось 25 гадоў, універсітэт ён ужо, здаецца, павінен скончыць. Але ж, што цікава, Ісак Ілунгабея настолькі асеў у Беларусі, што ў Слонеме знайшоў сабе жонку. І таму гуляе ўжо, здаецца, па відзе на жыхарства. Прапускае бабоўня, у нас не засталося клубаў другой лігі, хто б не прапускаў. Ну і вось такая у нас цікавая, насамрэч, кубкавая стадыя, дзе мы можам знаходзіць цікавых герояў, нават проста зазіраючы ў пратаколы. Ну і вось у нас 4-0 на карысць Астраўца, і спрабуюць сваю атаку схадзіць футбалісты каманды гаспадароў. Катляроў разгарнуў атаку сваёй каманды праз Федосенка. Той далей на Давідовіча. Давідовіч. Перавод на Ганчарка. Ганчарк. Удар па варотах вышэй. Вышэй ад Кірыла. Ну і што ў нас па выніках? Смаргонь праходзіць у 1/16 фінала. Вална, Салігорск. Пакуль што блізкі да праходу Юнікс Лапс, Бумпрам, Астравец. І ўсё. Шчучын ліда 3-3. БДУ Асіповічы 0-0. Нёман Масты Ніва Доўбізна 0-0. Вельмі цікавая сустрэча, насамрэч. А7 у нас распачаліся. Нёман Мастоўскі можа даставіць праблем Ніве. Ёсць там добрая група гульцоў, якая і па першай лізе гуляла, і там ёсць той жа Альберт Капыціч, які нават у вышэйшы дывізіён заходзіў. БДУ такая арганізаваная каманда, якая і на універсіяды гуляе, і адзін з лідараў мінскага дывізіёна другой лігі. У нас такі вось удар. Такая спроба ад Мікіты Якімовіча, але ж не заходзіць у вароты. Ну і вось Максім Хутко пад прэсінгам выносіць. Ягор Міхей на падборы. Катляроў. Александр скідае на Жарнасека. Герман, дарэчы, ўжо на пазіцыі апорнага паўабаронцы. Дапамагае камандзе, уздымаецца высока, пакідае аднаго Даніла Прудніка. Ну, у прынцыпе, хуткасці хапае у гэтага маладога абаронцы. І вось такі момант у нас узнікае. У стойку варот трапляе мяч. Ліда 4-3. Ну і вось. У нас такое становішча. Застаецца у нас сёння яшчэ адзін матч, а о 8 гадзіне вечара ён распачнецца у Мінску на стадыёне ФК Мінск на вуліцы Маяковскага. Ураджайная будзе прымаць маладзечная. 3 сустрэчы заўтра. Пра іх мы казалі. Гэта тэхнолаг Гдут Слонем, гэта Стэнлес Крумкачы, і гэта сустрэча паміж Вікторыяй і Надзеяй. Ведаеце, апошняе гэта нейкае паседжанне дамскага клубу. Кірыл Ганчарык у нас з мячом спрабуе на Якімовіча так тонка згуляць, але ж занадта тонка. Нават для матча кубка збіваюць з ног Якімовіча. І небяспечны стандарт у нас будзе. Жоўтая картка камусь з абаронцаў Крэчта будзе прад'яўленая.
Ну і будзем глядзець, ці здолее Шучын забіць чацвёрты. Гэта галоўная інтрыга нашага сённяшняга гульнявога дня. Ну і ці здолеюць БДУ і Масты штосьці прыдумаць. У нас, дарэчы, сёння ж 27 мая яшчэ адзін кубкавы матч, але ж у Еўропе. Сёння Крыстал Пэлас і Райо Вальякана разгуляюць паміж сабой тытул пераможцы лігі канферэнцый. Удар ад Ганчарыка са штрафнога вышэй за браму. І Максім хутко распачаў гульню сваіх партнёраў, але выйшаў мяч па-за межы поля. Міхей. Дарэчы, і больш футбалістаў асновы пачынае Іван Мігаль выпускаць на поле. Той же Міхей, той же Ганчарык, напрыклад, той же Катляроў. Па-за заяўкай Максім Бойченка, па-за заяўкай Іван Мокшин. У нас удар здалёк. Ягор Міхей паспрабаваў праверыць абарону супернікаў, і Барыс Каневега прыбірае Прудніка, але ж таму дапамагае і Саченка. Каневега правілы парушае. І жоўтая картка для вопытнага нападаючага за удар пасля свістка. Падтрымлівае сваіх хлопцаў Іван Мігаль, кажа, што добрая атака атрымалася. Ну і Уладзіслаў Кабышаў стаў тым самым чалавекам, які не дазволіў другой лізе застацца без прапушчаных галоў. Пакуль што у нас гонар дывізіёну трымаюць БДУ і Масты. Дарэчы, Масты мы ўсё называлі Нёманам па старой назве. І штось у нас трэнер Астраўца кажа чацвёртаму арбітру, магчыма, пра чырвоную картку для Барыса Каневегі, яшчэ каб за парушэнне далі жоўтую, а не толькі за удар пасля свістка. Ну і вось Ягор Міхей з мячом, перавод на цёзку і Саченка. Ну, у нас насамрэч з сыходам Ягора Кудзінава баланс Ягораў не змяніўся. Ганчарык спрабаваў падаць, не атрымалася, зноў жа Ганчарык. Катляроў. На Якімовіча. Якімовіч скідае на Ганчарыка, той далей перадача і спрабуе Якімовіча таго ж знайсці. Пруднік на падборы. Згуляў на Федосенка. Федосенка далей. Давідовіч, Міхей. Перавод на супрацьлеглы край. Катляроў. Дарэчы, для бярозаўскіх заўзятараў цікава паглядзець на хлопцаў, якога больш за 100 матчаў у вышэйшым дывізіёне. Гэта вось пра Александра Катлярова. За мазырскую славу ён гуляў, за тое Жодзінская Тарпеда Белас. Ну і некалькі легіянерскіх перыядаў добрых было ў Латвіі, у Кыргызстане. А у нас тым часам ляжыць на газоне адзін з футбалістаў. Крэчта. Дарэчы, гэта у нас 18 нумар Максім Палешка. І патрэбная дапамога дактароў. З'яўляюцца яны на полі. Но у нас вуглавы на карысць Астраўца будзе. Но у нас тым часам атрымлівае Максім Палешка сваю дапамогу патрэбную. І
Будем глядзець за стандартам на карысць астраўца. Короткая перадача низом, перахоп ад Крэчта. І спроба выхаду з абароны, але ж аут. Ягор Міхей хутка закидывае. Ганчарык спрабуе працягнуць. І яшчэ адзін аут. Зноў жа на карысць астраўца. Пасля усіх матчаў 1:16 фінала Кубка у нас адбудзецца жеребьёўка. Пасля ўсіх матчаў 1:32 адбудзецца у нас жеребьёўка 1:16 фінала. І па выніках гэтага лёсавання клубы першай і другой ліг, бо ёсць у нас пары складзеныя менавіта з каманд трэцяга па моцы дывізіёна, вызначацца з супернікамі на наступную стадыю, дзе да іх у госці прыедуць прадстаўнікі эліты. У нас момант, удар па варотах. Ну і гэта Аргентына-Ямайка. Гэта 5-0, гэта Мікіта Якімовіч. Прабіў, прычым так паздзекваючыся з галкіпера моцна ў раён рук. Максім Хутко мяч не зафіксаваў. І ён, пераляцеўшы праз галкіпера, заляцеў у вароты. Мікіта Якімовіч, 5-й гол праводзіць у вароты Крэчта. І у нас 75-я хвіліна. І Александр Катляроў разганяе так свою каманду, аддае на Якімовіча. Якімовіч перакідвае галкіпера, перакідвае і вароты. Мікіта Якімовіч. Ну і, дарэчы, калі пералічыць галы астраўца, то 2 з іх былі забітыя футбалістамі, якія арандаваныя з мазырскай Славіі. Гэта Якімовіч, гэта Пруднік, там яшчэ і Даніл Цык паўдзельнічаў у першым голе. Ну, для астраўца насамрэч гэта добрая спроба паправіць настрой, як і для той жа Смаргоні, бо ў чэмпіянаце не ўсё атрымліваецца. У астраўца 7 пунктаў, 1 перамога ў трэцім туры над Бумпрамам, 4 разы каманда Івана Мігаля гуляла ў нічыю, тройчы саступіла. Ну і вось кубак, менавіта вось такая стадыя. Гэта магчымасць проста атрымаць патрэбныя эмоцыі, забіць, перамагчы. Вось такі у нас розыгрыш. Міхей каціць і забівае Ягор Міхей. Ці то там будзе аўтагол запісаны, але пакуль што віншуем Ягора Міхея. Яшчэ адзін гол, 6-0 у нас. Пайшлі галы. Зноў жа у нас пачкамі. На Ягора Міхея пакуль што гол запісваюць. Але могуць яго перанесці і на суперніка. Магчымы там аўтагол, але, здаецца, ўжо па-за межамі варот, па-за межамі лініі. Футбаліст Крэчта мяча кранаўся. Ужо проста, не маючы моцы, дабіваў яго у свае вароты. Дмітрий Меркулов у нас на броўцы, рыхтуецца малады хлопец выйсці на замену замест Даніла Прудніка, які і палажыў пачатак гэтай галявой феерыі зялёна-белых. І гэта дэбют для Дімы Меркулова, 18-гадовага хлопчыка, які выйшаў з акадэміі насамрэч не астравецкай,
У нас яшчэ адзін момант узнікае, і Максім Хутко забірае мяч у рукі пасля спробы Артёма Давідовіча. Ураджэнец Нясвіжскага раёну Мінскай вобласці. Пачынаў у Нясвіжы займацца футболам Дзіма Меркулаў, потым акадэмія АБФФ, акадэмія Салігорскага Шахцёра, яшчэ адзін эпізод у Астраўца, акадэмія Салігорскага Шахцёра, потым у другой лізе ўжо на дарослым узроўні паспеў Дзіма Меркулаў пагуляць за Гарадзею. 2 галы забіў за сваю каманду і далучыўся да каманды Астравец У-18 і першым стаў футбалістам, якога Астравец у прынцыпе з нейкага варыянту сваёй сістэмы падпісаў. І для Дмітрая Меркулава гэта дэбютны матч за асноўную каманду. Ён некалькі тураў назад, дарэчы, у красавіку дэбютаваў за дубль. Тады дубль прайграў Бераставіцы 0-3. Ну і вось Дмітрий Меркулаў, якога трэнерскі штаб падцягваў ужо да працы у таварыскіх сустрэчах, дэбютуе за галоўную каманду Астраўца у матчы Кубку Беларусі супраць Крэчата. Дмітрий Меркулаў, як мы ўжо казалі, першы у агульным разуменні гэтага слова выхаванец зялёна-белых, які выходзіць на поле. Нягледзячы на тое, што ён ураджэнец не Астраўца, але ж усе мы добра ведаем, клуб існуе па розных версіях з 2019 ці 2020 года, там 2 летапісы гістарычныя. Клуб толькі вось у гэтую міжсезонне пераехаў да сябе ў Астравец, заснаваў сваю школу Александр Федосенко, і вось так паздзекваючыся аддаў перадачу на Мікіты Якімовіча. Якімовіч замыкнуў і зрабіў лік 7-0. І 4 замены ў складзе Крэчата у нас адбываецца. На поле выходит игрок под номером 2, Давидович Кирилл, вместо игрока под номером 4, Давидов Никита. Можам мы адзначыць, што пайшоў Ілля Лук'янчыкаў, самы актыўны футбаліст першага тайма. І нават замена галкіпера адбылася ў складзе Крэчата. Максім Хутко цягнуў усё, што мог, усё, што не мог, не пацягнуў. Хаця і 7 прапусціў, але, здаецца, пагадзяцца са мной нават заўзятары, якія вакол нашай каментатарскай трыбуны сядзяць, што Максім Хутко лепшы сёння ў складзе Крэчата. Ён сёння ад дзясяткі на табло сваю каманду пакінуў, некалькі разоў добра выратаваў. Ну і вось 4 замены ў нас адбыліся і ў складзе Крэчата. Што тычыцца футбалістаў, якія у нас з'явіліся на полі, будзем адсачваць па ходзе. А так, хто ў нас з'явіўся? Бачу я выхад 24-го нумара Романа Шакаліды. У нас тым часам Астравец разгуляў вуглавы праз кароткую перадачу. Федосенко на Катлярова скінуў, той далей на Ганчарка. Той спрабуе на Федосенко. Зноў жа Ганчарык. Пяткай на Міхея. Міхей прыняў. І зноў жа вуглавы выбівае Кірыл Чвыр на гэты стандарт. Барыс Каневега з не самым вясёлым тварам ходзіць у нас па цэнтры поля. Ну і насамрэч трэба паглядзець гісторыю кубкавую. Крэчат з розніцай у 7 мячоў прайграваў МЛ Віцебскі. Дмітрий Меркулаў ледь не замыкае
гэтую атаку голам, вышэй за браму пайшоў мяч. Крэчат прайграваў калісьці МЛ Віцебск, тады яшчэ Макслайну 1-8, было гэта ў 2024 годзе. Прайграваў у 2025 Асіповічам 0-4. Што тычыцца Астраўца, то трэба глядзець па кубку. 21-22, 1-2, паразка ад Барановича ў 1-32. 22-23, перамога над Маларытай. 2-1, паразка ў 1-16, Салігорска Шахтёра 1-2. 23-24 у нас. Перамога над Горкамі 1-0, перамога над Смаргонню 2-0, паразка ў 1-8 ад Батэ 1-3. 24-25, тая самая знакамітая паразка ад Демедыя. 3-4. 25-26, кубак Астравец. Спачатку перамагае Газавік 6-0, потым саступае Слуцку 0-3. Вось такая гісторыя кубкавая. З'явіўся ў нас варыянт для Крэчата сваю атаку разгарнуць, але ж там Герман Жарнасек выйграе барацьбу у Ігора Татарчука, аднаго з найлепшых бамбардзіраў сваёй каманды. Прычым у нас, дарэчы, усе замены ў Крэчаце былі накіраваныя на цэнтральную лінію і на лінію абароны. Якімук рыхтуецца мяч укінуць. І Владзіслаў Дрозд нават у рукі не забірае. Даюць суперніку магчымасць атрымаць магчымую дапамогу неабходную. Ну і вось у нас такая справа у гэтым кубкавым матчы. Падыходзіць у нас іх сустрэча да свайго лагічнага сканчэння ўжо хутка. 5 хвілін застаецца да фінальнага свістка. Магчыма, яшчэ штосьці дадаць Вячаслаў Наронскі, хаця пры такіх ліках арбітры могуць і не дадаваць, нават калі былі варыянты. Разганяецца атака. І вось выхад Астраўца ледзь не сам-насам, не даходзіць перадача да Ганчарыка. З'явіўся у нас на полі, дарэчы, Іван Сміховіч. З таго, што я магу пабачыць у той чацвёрцы замен, з'явіўся Кірыл Дзімідовіч. Ну і хто ж чацвёрты? Катлярова даў перадачу на Федосенка. Федосенка зноў на Катлярова. Александр Паброўцы, падача! Сміховіч здымае. Ужо Дмітрая Меркулова насамрэч шукаюць пасам. Астравецкія футбалісты хочуць свайму маладому абаронцу падарыць гол. І зноў жа ў штрафную Дзіма ідзе. Скідка на Міхея. І вуглавы, на якім Меркулов можа штосьці паспрабаваць зрабіць. Разгулялі. Астраўчане зноў жа гэта стандарт. Ганчарык. Да Давідовіча мяч дайшоў. Падача, не даходзіць мяч да Меркулова, даходзіць да Міхея, прастрэл! І ад каго там пайшоў мяч? Здаецца, ці то ад Мікіты Якімовіча, ці ад кагосьці з футбалістаў Крэчата. «8-0». У нас
І самая буйная паразка Крэчта у гісторыі Кубка Беларусі. МЛу яны забівалі, хаця і прапускалі 8. Астраўцу забіць пакуль не здолелі. Выходзіць у нас на броўку Матвей Кутасевич. Ну і можам мы сказаць, што Павел Панасюк быў тым самым чацвёртым, хто выходзіў на замену. Свой гол забіваюць астраўчане, яшчэ адзін. Ну і паціху заўзятры Крэчата, разумеючы, што даўно ўжо справа зробленая, пацягнуліся да выхаду са стадыёна. Ну а Астравец яшчэ адзін вуглавы зарабляе. Замена в команде Кречет. На поле выходит игрок под номером 15 Кутасевич Матвей вместо игрока под номером 9 Татарчука Игоря. І Матвей Кутасевич мяняе Ігора Татарчука. Гэта такое пачуццё роспісу капітуляцыі для трэнерскага штаба Крэчта. Татарчук самы такі майстар забіваць. У нас, дарэчы, людзі, якія сочаць за матчам у Шчучыне, кажуць, што там яшчэ футбалісты паспелі пабіцца. Просто зайздрошчу я такім варыянтам падзей. Дарэчы, у нас Масты адкрываюць лік у супрацьстаянні з Нівай з Доўбзна. На 40-й хвіліне БДО Сіповіч пакуль што 0-0. А Астравец, дарэчы, перастраляў сваіх суседзяў са Смаргоні. Тыя выйгралі ў Калінкавічах 7-0. Астравец выйграе 8-0. Таму вось такі ў нас яшчэ і завочны міні-матчык атрымліваецца. Катляроў. Стракаецца з мячом, гуляе на партнёра. Зноў жа Катляроў. Захаваў мяч у гульні, на Ісаченку згуляў. Аут на карысць Астраўца. У Шчучына, дарэчы, чырвоная картка напрыканцы сустрэчы за гэтую самую бойку. Закід у бок Якімовіча, збіваюць таго з ног, але ж валоданне за Астраўцом застаецца. Міхей пазмагаўся за гэты мяч з супернікам. І яшчэ адзін аут на карысць Астраўца. Але нават не пададуць яго астраўчане. Усё, 8-0 скончваецца гэтая сустрэча. Нагадаем, аўтараў забітых галоў Даніл Пруднік, Артём Ганжуроў, Кірыл Ганчарык, Ягор Кудзінаў, Мікіта Якімовіч, Ягор Міхей, Мікіта Якімовіч, Мікіта Якімовіч. На гэтым усё. Гэты матч для вас працаваў каментатар АБФФ Іван Міцкевіч. Дзякуй, што пасачылі за нашай трансляцыяй на YouTube-канале АБФФ. Сустрэнемся на матчах вышэйшай першай лігі, жаночай лігі, а таксама Кубку Беларусі. Бывайце здаровы, жывіце багата, сачыце за беларускім футболам, прыходзьце на трыбуны і ўключайце нашыя трансляцыі. Ну а пакуль да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.